Ёй быў прысвечаны спецыяльны лісток навінаў, выпушчаны ў Нюрнбергу ў 1514 годзе. Яна ўвайшла ў еўрапейскія ваенныя хрэстаматы як узор удалай тактыкі змагання з большымі сіламі ворага. Гэта была яшчэ адна слаўная старонка нашай гераічнай гісторыі. Першая траціна 16 стагоддзя прайшла ў амаль бясконцых войнах з маскоўскім княствам. Летапісы сведчаць, прынамсі, пра 13 паходаў маскоўскіх войскаў на нашу тэрыторыю. Звычайна мэтай захопнікаў быў Смаленск. Становішча ўскладнялася тым, што ў гэты час пачасціліся наезды крымскіх татараў на беларускія землі. Да актыўных дзеянняў крымскага хана заклікаў і Васіль III. Да таго ж надзейным паплечнікам маскоўскага князя стаў тэўтонскі ордэн, які разлічваў вярнуць памежныя з польскім каралевствам Гданьск, Торунь ды іншыя землі. Над вялікім княствам літоўскім і польскім каралевствам навісла сур'ёзная небяспека. Сітуацыя стала яшчэ больш напружанай, калі з Васілём III увайшоў у Хаўрус імператар Святой Рымскай імперыі Максіміліян I. Але ён разлічваў толькі дапамагчы ордэну вярнуць адабраныя палякамі землі і ў ваеннай падтрымцы супраць беларуска-літоўскага гаспадарства маскоўскаму князю адмовіў. Улетку 1514 года 80-тысячнае маскоўскае войска перайшло мяжу паміж дзяржавамі. Авалодаўшы Смаленскам, рушыла далей углыб беларускіх земляў. Насустрач яму было накіраванае амаль у 3 разы меншае велікалітоўскае войска, кіраваў якім найвышэйшы гетман княства Канстанцін Астрожскі. Канстанцін Астрожскі – адзін з самых славутых герояў беларускай гісторыі. Паходзіў з роду турава-пінскіх князёў. Вайсковую службу пачаў удзелам у барацьбе з крымскімі татарамі і ў вайне супраць маскоўскай дзяржавы ў 1508 годзе. Дзякуючы вайсковаму таленту, ва ўзросце 37 гадоў атрымаў чын найвышэйшага гетмана. Найвышэйшы гетман – галоўная вайсковая пасада ў вялікім княстве літоўскім. Кіраўнік усіх вайсковых сілаў дзяржавы. У змаганні з крымскімі татарамі і маскоўскімі заваёўнікамі Астрожскі не меў сабе роўных. Згодна з надпісам на ягоным надмагіллі, гетман 63 разы дамагаўся перамогі над імі. У Еўропе Канстанціна Астрожскага называлі Ромулам, Сціпіёнам, нават другім Ганібалам. 8 верасня паміж Оршай і Дуброўнай на берагах Дняпра і Крапіўны войскі сустрэліся. Тактыка маскоўскіх ваяводаў была вельмі простай. У вальнай сечы разбіць колькасна слабейшае войска вялікага княства літоўскага. Разлік Канстанціна Астрожскага быў іншы. Напярэдадні, таемна пад пакровам лесу, гетман размясціў за асноўнымі сіламі правага крыла войска усе гарматы і частку пяхоты з агнястрэльнай зброяй. У пэўны момант бітвы велікалітоўская конніца пачала адступаць, а потым і кінулася на ўцёкі. Прадчуваючы хуткую перамогу, асноўныя сілы маскоўцаў скіраваліся ёй наўздагон. Але нечакана, нібыта ўцякаючая кавалерыя Астрожскага вывела пагоню на схаваную артылерыйскую засаду. Моцны гарматны агонь нанёс вялікія страты асноўным часткам маскоўскага войска. У ім пачалася паніка. Пераследаванне уцекачоў працягвалася і пасля бітвы. Легендарнай стала рака Крапіўна,
вада ў якой стала крывавай, а сама рака, паводле народных паданняў, з-за вялікай колькасці трупаў нават запаволіла свой бег. Калі гаварыць пра бітву пад Оршай, несуразмеральна розныя сілы. Некалькі разоў колькасць маскоўскіх войскаў перавышае колькасць нашых войскаў. Дзяржава не была падрыхтаваная наша. Наша традыцыйная дзяржава была. Апалчэнне шляхецкае, сяляне працуюць, шляхта бароніць. І тут сутыкаемся з дзяржавай азіяцкага тыпу, которая огромныя сродкі, огромныя войскі сканцэнтравала. Вымушаны былі бараніцца тым, што маем. І вось бітва пад Оршай, якая мае больш маральнае значэнне, чым стратэгічнае значэнне. Это быў прыклад таго, як перамагчы малымі сіламі. Яна голасна разнесілася, канешне, па ўсёй Еўропе, пра яе складалі песні. Яна і сёння мае маральнае значэнне, от Дзень беларускай вайсковай славы пад Оршай. Але калі гаварыць пра ваеннае значэнне, не трэба забываць, што ў тым самым годзе Масква адабрала нам Смаленск. Таму пра гэта трэба памятаць. І не заўсёды удавалася перамагчы ворага малымі сіламі. Гэта паказвае гісторыя. Але гэта была бліскучая перамога, дзякуючы таленавітай арганізацыі, дзякуючы добраму камандаванню, дзякуючы мужнасці. Але гэта была такая перамога тактычная. Стратэгічна мы аддавалі землі Маскве. Знішчэнне галоўных сілаў ворага часова спыніла ход ваенных дзеянняў. Трыумф пад Оршай умела скарыстаў у дыпламатычных стасунках вялікі князь Жыгімонт Стары. Пасля весткі пра вынікі бітвы імператар Максіміліан I адмовіўся ад хаўросу з маскоўскім князем. Перамога пад Оршай была раўназначна абароне суверэнітэту вялікага княства. Яна сарвала генеральны наступ Масквы, а таксама дазволіла вярнуць страчаныя Дуброўну, Крычаў і Мсціслаў. Дзякуючы тактычнаму генію Канстанціна Астрожскага, 8 верасня 1514 года увайшло ў гісторыю як дзень беларускай вайсковай славы.